Пратэстанцкі прапаведнік Сяргей Мільянец, які наведваў практычна ўсе суды над палітвязнямі, пасля арышту вымушаны быў разам з сям'ёй выехаць з Беларусі. Праз якія выпрабаванні за кратамі праходзяць палітзняволеныя пастары, святары, хрысціянскія актывісты, наша тэма дня. Гэта падзея і каментар, што дзённы эфір Радыё Свабоды і наша госця Тэля Геня, прадстаўніца аб'яднання «Хрысціянская візія» Наталка Васілевіч, якая дапамагае палізняволеным хрысціянскім актывістам, святарам, пастарам. Добры дзень, Наталка. Вітаю ўсіх. Ну, я прапанавала пачаць з гісторыі пратэстанцкага прапаведніка Сяргея Мільянца. А гэта гучная гісторыя для многіх людзей, вот тое, што адбываецца ў Беларусі на судах, вот адзіная магчымасць была даведацца это праз ягоныя вельмі падрабязныя такія дэтальныя аповеды ў Фейсбуку. Ён хадзіў практычна на кожны судовы працэс над палітзняволенымі. І пасля таго, як быў арыштаваны на судзе над журналістам Ігарам Карнеем, трапіў за краты некалькі разоў і потым вырашыў выехаць з Беларусі. Наталка, я ведаю, што вы апекуецеся ім, і, напэўна, не ўсё можаце расказаць, што адбылося, але тым не менш раскажыце, ну, наколькі магчыма гэта вынесці ў публічную прастору, што цяпер з Сяргеем, як ўсё адбывалася? Я не буду расказваць, што цяпер з Сяргеем адбываецца. Раскажу больш пра ягоную такую дзейнасць хрысціянскую. Сяргей, ён не проста хадзіў для таго, каб задакументаваць працэсы. Ён у першую чаргу хадзіў дзеля таго, каб падтрымаць палітвязню і памаліцца за іх. Для яго гэта было самым важным. Ён такі чалавек, які верыць у сілу малітвы, у сілу такой малітоўнай падтрымкі. І у яго проста так арганізаваны мозг, мне здаецца, што ён усе дэталі запамінае. І далей проста дзеліцца тым, што запомніў з іншымі людзьмі. І ён у першую чаргу хадзіў нават калі на розныя акцыі, і гэта былі малітоўныя акцыі, ён хадзіў маліцца, прапаведаваць, і таму ён такі незвычайны актывіст. І мне здаецца, што ў гэтым ягоная такая асаблівасць, магчыма, Бог яго неяк хаваў, як ведаеце, бывае, што міліцыянт глядзіць і не бачыць гэтага чалавека. І вось доўгі час ніякага такога сур'ёзнага пераследу менавіта за тое, што Сяргей хадзіў на суды памаліцца за зняволеных, не было у яго. І у выпадку з судом над Ігарам Карнеем гэта таксама была спроба падтрымаць Ігара малітвай. У першую чаргу Сяргей, калі прыходзіў на суд, ён неяк паказваў палізнявальным, што ён як бы за іх моліцца, неяк глядзеў ім у вочы, казаў «Христос воскрос», нейкія такія рэчы, што чалавек мог адчуваць сябе больш упэўнена і ведаць, што з ім побач нейкі вернік, які яго малітоўна падтрымлівае. Ось. І так яго затрымалі на судзе падчас судовага працэсу над Ігарам Карнеем і проста праверылі тэлефон, праверылі, як заўсёды гэта бывае, і знайшлі вось гэтыя допісы ў Фейсбуку, і з гэтага пачаўся пераслед супраць Сяргея. Вот абсолютно неверагодная гісторыя, абсолютно публічны чалавек. Вот я гэта чытала ўвесь час, я вельмі за яго перажывала, баялася, што ён можа трапіць пад пераслед, але аказваецца, ён не быў вылічаны, та і толькі на судзе праз вот выпадковае, што паглядзелі яго на тэлефон, ён быў затрыманы, і тут, ну, напэўна, вы кажаце, што тут не проста, напэўна, гэта выпадковасць тое, што столькі часу ён мог гэта рабіць, але выглядае, што калі ён трапіў за краты і зведаў вот гэтыя жахі акрэсціна, ну, рашэнне было прынятае на выезд, якое ён не хацеў прымаць усе гэтыя гады пасля 20-го году, так? Так, ну, я таксама хацела б нагадаць, што Сяргей не проста прапаведнік і такі хрысціянскі дзеяч, усё ж такі яго сямёра дзяцей, за якіх ён нясе адказнасць, за сваю сям'ю, і яму трэба, каб ягоны дзеці былі ў бяспецы, тым больш, што мы ведаем, адна з такіх рэпрэсіўных мераў, якія выкарыстоўвае рэжым у дачыненні да шматдзетных бацькоў ці проста да бацькоў, гэта маніпуляцыя дзецьмі, гэта пагроза тым, што дзяцей адбяруць. І вы, магчыма, памятаеце, быў яшчэ выпадак, па-моему, у 2021 годзе, калі за жалюзі бел-чырвона-белыя Сяргея пераследавалі у ягоным доме, у спальні, у яго былі жалюзі такі трохколерных, па схеме БЧБ.
гавораць, і тады ягоныя дзеці таксама зазналі ціск з боку розных установаў. І ўсё ж такі, я думаю, што для того, каб вось гэты ціск просто перастаў на дзяцей аказвацца, тым больш, што магла гэтая справа закруціцца вельмі сур'ёзна, і была прынятае рашэнне на выезд. Я думаю, Сергей шмат пра гэта думаў, маліўся, і ў час, калі знаходзіўся на крэсце, намагчыма, сказаў нешта такое Богу, што ну калі мяне ўжо выпусціць, то я дакладна з'еду, да, як бы паабяцаў. Я не ведаю, як гэта дакладна было, але так гэтае рашэнне было прынятае, і мы падтрымліваем любыя рашэнні вось нашых актывістаў, тых, хто застаецца, ці тых, хто выязджае ва ўсіх сваіх акалічнасці, і чалавек атрымлівае падтрымку і маральную, і некую якую іншую мы можам яму чым можам дапамагчы, тым мы дапамагаем. А скажыце, ці можна назваць пры хаця прыблізную лічбу, якая колькасць хрысціянскіх святароў, пастараў, прапаведнікаў, актывістаў трапілі пад рэпрэсіі, і як шмат людзей дагэтуль знаходзяцца ў зняволенні? З 20-го году я маю на увазі. Так, у нас ёсць маніторинг, які называецца «Беларускі святары» на сайце «Хрысціянскай візіі». Ён размяшчаецца, вы можаце пагугліць просто «Хрысціянская візія», «Беларускі святары». І там у нас як бы ёсць спіс алфавітным парадку, мы вядзем маніторинг того, як святары ці пастары пераследуюцца як унутры сваіх рэлігійных арганізацый, так і уладамі. Ну, звычайна, гэта ўсё ідзе разам. Чалавек адначасова можа паспытаць ціск з боку царкоўных і свецкіх уладаў. Я хацела б нагадаць, што сёння таксама 22 красавіка, гэта гадавіна са дня смерці аднога з такіх вельмі важных хрысціянскіх лідараў Беларусі, архіепіскапа Артемія Гродненскага. Вось ён таксама зазнаў вельмі шмат ціску, і ягоная заўчасная смерць, мне здаецца, вельмі звязана была з тым, што яму прыйшлося перажыць за вось гэты час, за гэтыя 2 гады, калі пасля таго, як ён выказаўся супраць гвалту, супраць рэпрэсій, супраць зневагі чалавечай годнасці. От, ну, агульную колькасць, ведаеце, я таксама скажу нешта такое, таксама важнае. Мы ведаем толькі тую інфармацыю, якая да нас даходзіць. І часам мы даведваемся, што быў нейкі суд праз 2 месяцы, праз паўгады, праз год пасля таго, як гэта суд адбываўся. Таму я нават не магу сказаць, колькі зараз на сённяшні момант святароў знаходзіцца за кратамі. Магчыма, іх больш, але ну, з такіх вядомых выпадкаў гэта 2 святароў. Гэта праваслаўны святар Сергей Рызановіч разам са сваёй сям'ёй, які праходзіць па справе Аўтуховіча. І гэта святар каталіцкі, отец Генрых Акалатовіч, які цяпер яшчэ знаходзіцца пад следствам у следчым ізалятары, і яму інкрымінуюць здраду дзяржаве. І пакуль чым скончыцца ягоная справа, мы не можам ведаць і здагадацца. Вот. Але такіх актывістаў, іх нашмат больш. У нас ёсць таксама маніторинг, мы маем і разам з праваабарончымі арганізацыямі супрацоўнічаем, што не пазначаюць вось у сваіх спісах, у сваіх вот гэтых профілях, якія нас ствараюць для палітвязняў, што той ці іншы чалавек з'яўляецца хрысціянінам. Безумоўна, мы ўсіх не ахопліваем, толькі тых, каго мы ведаем. І ну, некалькі дзесяткаў чалавек знаходзяцца цяпер за кратамі, якія ёсць хрысціянскімі актывістамі ці служыцелямі. А ці можна гаварыць, што людзі, святары, вернікі той ці іншай хрысціянскай канфесіі найбольш трапляюць пад пераслед? Ці это больш залежыць ад пазіцыі чалавека, ад яго дзеянняў? Бо і каталіцкія, і пратэстанцкія, і праваслаўныя вернікі, святары трапляюць пад рэпрэсіі, я бачу. Ёсць перакос у бок нейкай адной канфесіі. Так, мне здаецца, найбольш гэта грэка-каталікі трапляюць пад рэпрэсіі, але чаму? Грэка-каталікоў досыць мала ў Беларусі, і таму нават затрыманне аднаго, двух, трох чалавек, яно ўжо ў як доля усіх пераследаваных, яно сапраўды робіць, ну, такое ўражанне вот у абсалютна
абсалютных лічбах гэта мала, але ў працэнтных лічбах у дачненні да ўсіх актывістаў вернікаў канфесіі яно безумоўна шмат. Таму ну такі можна такую статыстыку нейкую прадставіць, так што чым менш канфесія, тым неяк больш яе прадстаўнікоў пераследуюць. Вось. І безумоўна гэта звязана таксама з рознымі пазіцыямі канфесіі. Ну, у кожнай канфесіі, скажам, ёсць я бацькі, у кожнай канфесіі ёсць ты, хто з народам, ты, хто падтрымаў дэмакратычны выбар Беларусі, і ёсць таксама вось гэта шэрая зона, якія не там, не там, і дзесьці безумоўна перакосы ёсць. Ну, мы бачым, што дзесьці з гэтай шэрай зоны менш, дзесьці наадварот яна найбольшая. Вот у праваслаўных, напэўна, большасць якраз належыць да гэтай, скажам, вось як я называю шэрай зонай, так, па якія знаходзяцца паміж рознымі палюсамі. Вось, ну, як сказала, грэка-каталікі, мне здаецца, больш схільныя да таго, каб падтрымліваць пратэсны парадак дня, просто таму, што нацыянальныя пытанні для іх больш востра стаяць. І ну, ад самага пачатку гісторыі грэка-каталіцкай царквы ў Беларусі з 90-х гадоў гэта заўсёды была такая прыхільная да нацыянальнага адраджэння, да пытанняў свабоды Беларусі, канфесія. Таму тут вось такія ёсць розныя перакосы. Я бацік, дзе больш цяжка падлічыць, мне здаецца, што ў ніводнай канфесіі не будзе больш тых, хто падтрымлівае рэжым і цяперашнія рэпрэсіі. Хаця, напрыклад, калі мы возьмем праваслаўную канфесію, то за кошт таго, што ўлады якбы чакаюць ад праваслаўных падтрымкі, так, яны вось гэты голас, які можа маргінальны ўнутры праваслаўнай супольнасці і гучыць, скажам, вось такіх нейкіх дзіўных месцаў і не мае распаўсюду ўнутры праваслаўнай супольнасці, дзе вельмі шмат крытыкі, я там Святаэлізаветінскі манастыр, напрыклад, ці матушка Гаўрыіла на Гарадзенщині, так, але ўлады гэтыя галасы падсвечваюць, ці не, напэўна, пра галасы, яны гукаў узмацняльнікі для гэтых галасоў ставяць і спрабуюць усюды пашырыць уплыў гэтых галасоў праз сродкі масавай інфармацыі, праз запрашэнне прадстаўнікоў гэтых арганізацый на нейкія прадзяржаўныя мерапрыемствы, гэта ўсякія усебеларускія народныя сходы і гэтак далей. Таму атрымліваецца, што сапраўды такі перакос з'яўляецца і ўлады ствараюць гэты перакос. Уладам патрэбны ось гэтыя галасы цэркваў, якія былі лаяльныя да ўладаў і некіх падтрымлівалі. Талка, таму... калі мы размаўлялі напярэдадні гэтага інтэрв'ю, вы казалі пра тое, што цуды здараюцца нават у цёмныя часы. Пра якія цуды вы маглі б расказаць на прыкладзе апошніх некалькіх гадоў, напрыклад? Так, цуды, людзі, якія знаходзяцца за кратамі, яны больш вераць у цуды. Яны ва ўсім, вот мая сяброўка Валерія Чорнаморцева, якая была ў СІЗА, палідзняволеная, якая таксама выехала, яна распавядала вельмі шмат якраз пра цуды і кажа, што калі ты знаходзішся за кратамі, ты ва ўсіх бачыш знакі. Твой мозг просто пачынае па-іншаму дзейнічаць, і рэлігійная сфера, яна сапраўды пачынае выконваць нашмат большую ролю, чым там у чалавека ў жыцці, калі ён жыў на свабодзе. І з'яўляецца таксама вельмі шмат, асабліва ва ўмовах СІЗА, вельмі шмат часу падумаць, чытаць. І чалавек па-новаму адкрывае для сябе многія рэчы. Таксама перапіска вельмі важнае значэнне мае. Я магу сказаць, вот сама Валерія Чарнаморцева расказвала, як калі яе затрымалі, яна не ведала яшчэ, па якой справе гэта ўсё, які будуць абвінавачванні, наколькі гэта сур'ёзна. Баялася, ці то гэта ўвогуле адміністратыўны пераслед, ці гэта хатняя хімія, ці можа на гады яна сядзе у турму, не магла б. І вось калі яна знаходзілася, ёй дазволілі нейкім цудам узяць з сабой маленькую біблію, і яна гэтую біблію цяпер мае, такая сіняя гідонава браты, гэта новы запавет і псалтыр. І яна чытала, адкрыла просто ў стакані, калі знаходзілася, вот у адстойніку, калі чакала пераводу ў камеру, адкрыла гэтую кніжку і там прачытала выпадак пра тое, як быў анёлам Божым вызвалены апостол Павел з турмы, са зняволення, і яе гэта вельмі моцна натхніла,
яна тады паверыла ў той момант, што хутка і для яе турма адкрыецца, яна выйдзе за кратаў на свабоду. І насамрэч у Біблі вельмі шмат увагі надаецца вязням, дапамозе вязням, наведваннем вязням. Нават Христос кажа ў сваім такім адным з самых вядомых прытчаў, прыпавесцяў, якую Христос апавядае пра тое, на што падобнае Царства Божае. Ён кажа умову, адна з умоваў таго, што чалавек трапляе ў Царства Божае, а не ў пекла, так, што чалавек наведаў вязняў. Наведанне вязняў гэта вельмі вельмі важная рэч і памяць пра вязняў, і таму што людзі знаходзяцца там у вельмі складаных умовах. Наталка, я вот, ну, вас пераб'ю, я хацела проста згадаць, што была палізняволеная Валерія Чарнаморцева, адна з гераіняў падкасту, візуалізаванага падкасту Радыё Свабода «Архіпелаг Белаха», а яна расказвае там у першую другой частцы, яна расказвае пра тое, як была на Акрэсціна, пра тое, як была на Валадарцы, з кім сустракалася, апісвае гэтыя следчыя ізалятары, і кожны аўторак выходзіць новая частка гэтага падкасту. Я, карыстаючыся магчымасцю, заклікаю нашу аўдыторыю паглядзець, яго можна знайсці і праз сайт Свабоды, і праз сацыяльныя сеткі Свабоды. Я хацела вас яшчэ пра што запытацца. Вот я чытала шмат успамінаў былых вязняў сталінскіх лагераў, і практычна кожны расказваў пра тое, вот, ну, как, што нічога не маглі турэмнікі зрабіць з сапраўднымі вернікамі, што якія выпрабаванні, там якія цяжкія умовы іх не кідалі, іх практычна немагчыма было зламіць, бо вера ім дапамагала. Наколькі вот гэтая сітуацыя цяпер і беларуская? Ну, ведаеце, мы размаўляем часам з людзьмі, якія сядзяць з тымі зняволенымі, якімі мы апякуемся, альбо чытаем лісты гэтых зняволеных вернікаў, і заўсёды проста захапленне вось гэтай сілай веры. І многія людзі, якія разам з імі сядзяць, яны проста пішуць, наколькі гэта светлыя людзі, наколькі яны ўсім дапамагаюць, наколькі яны вось у гэтых такіх умовах, якія не сумяшчальны з чалавечай годнасцю вельмі часта, яны даюць надзею далей жыць проста сваім словам, сваім нейкім дзеяннем, сваім поглядам, нейкай падтрымкай сваёй. І гэта сапраўды так, людзі, якія з'яўляюцца вернікамі, яны бачаць свой вось гэты шлях нават унутры турмы не як нейкі канец, не як страчаныя гады, але яны бачаць гэта часта ў кантэксце свайго вечнага жыцця, таго, што яны гэтым неяк служаць цяпер Богу. І ведаеце, вот зараз Андрэй Дзмітрыеў вызваліўся недаўна, да, пасля зняволення, і мне вельмі ўразіла ён, Андрэй Дзмітрыеў, я ніколі не памятала яго, каб ён быў вельмі такім царкоўным чалавекам, але ён шмат казаў вот цяпер пра свой досвед зняволення, ён казаў, што ён хадзіў у храм. Так многія людзі знаходзяць Бога у турме, і Бог неяк адкрываецца людзям у зняволенні. Магчыма, гэта для таго, каб падтрымаць іх неяк вось у гэтых складаных умовах. Бог вяртаецца часта для тых, хто перастаў верыць. І гэта таксама мы можам сведчыць. Я, на жаль, не хачу цяпер называць імёны, асабліва тых людзей, якія цяпер знаходзяцца за кратамі, бо не хацела б, каб іх, на іх быў дадатковы ціск у сувязі з іх верай. Але мы бачым, на што людзі ідуць дзеля сваёй веры. Напрыклад, Мікіта Емельянаў, колькі разоў ён для таго, каб атрымаць візіт святара і атрымаць прычасце, ён галадаў. Ён галадаў, ён пачаў галадоўку з патрабаваннем, каб да яго пусцілі святара. Наколькі для людзей важнымі становіцца удзел у нейкіх такіх абрадах, которые сведчаць пра іх веру. Гэта таксама паказвае тое, што вера – гэта такая асаблівая сфера, і ўнутры турмы, ўнутры такіх складаных умоваў актуальнасці ўзрастае. Таму вельмі важна, каб усе вязні, каб іх права на свабоду рэлігіі ніяк не абмяжовала. Вот я якраз пра гэта хацела запытацца, ну, вера ёсць, это як духоўны панятак, але ну, нейкія магчымасці, такі афіцыйныя у турмах, у калёніях для вернікаў, наколькі яны існуюць, вось месца для малітвы, капліца, вот, магчымасць споведзі, да, прыход святара, што вам вядома пра тое, у якіх калёніях, у якіх турмах гэта ёсць, выконваецца, не выконваецца?
Вот у нас есть так само моніторинг, про який я хочу сказати. Гэта моніторинг називається про те, як обмежування свободи релігії у дочиненні до тих людей, які знаходяться у зняволенні. Він у нас на російській і ангельській мові. І ми спробували зібрати усі публічні такі свідчення про те, як у людей забирають некі важні для їх предмети, як крижики, іконки, ружанці, що просто це сапраўды становиться таким зневагою. І вельми часто люди розказували, що здимають крижики, топчуться по їм, для того, каб закрануть некі такі самі глибокі почуття. Що люди, які мають, наприклад, релігійні татуїровки, їх збивають вельми моцно. І з релігійною літературою так само вельми істотно обмежовують підписку на виданні, з візитами святаро складано. Політзняволених часто не допускають у церкви. Є і у жіночій колонії у Гомлі свідчені про те, що політзняволеним заборонялося ходити у клуб і у церкву. Так, тому що з одного боку, якби спробують улади використовувати і церкви, які існують, або там релігійних діячів, які допускаються у зняволенні, для того, каб перевиховати якби людей, да, і часто політично і ідеологічно перевиховати людей. Але все ж таки ми бачимо, що покуль у турмах все ж таки такого масового уділу супрацовництва якби святаров тих же з адміністрації, їх якби так шмат не назирається. Такі випадки так само є, що і таємницю сповіді розповідали і використовували для тиска на чоловіка. Але все ж таки святар у зневоленні з'являються таким чоловіком з вольного світу, чоловіком, який може щось тепер, якби, передати неку інформацію, можливо, про те, що відбувається у світі, і все ж таки нік підтримати духовно чоловіка, поговорити, і це вельми важно, каб святары могли приходить до вязню. І те, що в Білорусі гэта обмежовується, міжнародна супольність так само повинна звертати на гэта серйозну увагу. Наталка, я хотіла вас попросити уже при кінці нашої розмови розповісти, як ви бачите головну задачу християнської візії у справі якраз і визволення політв'язнів, і моніторингу ситуації, опікування былими політв'язнями. Так, ми максимально спробуємо підтримувати некі контакти з людьми, так само не буду казати з ким і як ми це робимо, шукати різні сродки допомоги. Ми супрацовуємо з іншими правооборонними організаціями, які іменно сфокусовані на допомозі політв'язням. Ніяк розказуємо, коли нам нещо більш відомо про ситуацію, про потреби цих людей, консультуємо самих політв'язнів, молимся за їх. Є у нас проєкт так само «Мартиролог Білорусі», який моя колега Наталя Горкович координує. Це вистави портретів політв'язнів авторства Ксіші Ангелової. І ну, ми спробуємо так само на міжнародному рівні уздимати питання того, що люди гэтые не повинні знаходитися у турмі, що є багато людей, які знаходяться особливо уразливими ситуаціях з причини узросту, здоров'я, сімейного становища і так далі, і що міжнародна супольність, у тому ліку релігійна, сусвітна супольність повинні зробити усе можливе для того, каб ці люди були визволені. Ми працюємо над такою справою, яка називається гуманітарний спіс. Ну, некими лобі займаємося. Я, ну, всього, звісно, не розкажеш тут, але коли тепер нас глядять свої які політзняволених, і ми з вами ще не на сувязі, можете нам написати у бот, і ми з вами поговоримо, можливо, зможемо чимось вам допомогти. Я хочу так само нагадати, що праз некілька днів, 26 красовика, буде
справа разглядацца хрысціянскай актывісткі. Вот, ну, бываюць людзі, ведаеце, якіх, ну, за кратамі уявіць просто немагчыма, таму што, ну, гэта як бы такія святыя людзі, любы чалавек, які іх ведае, ён скажа, ну, гэты людзі ніякага зла ніколі зрабіць не могуць, яны зусім як бы людзі з іншага свету. Вот Аксана Ючкавіч, каталіцкая актывістка, гэта так, гэта якраз чалавек, ну, пра якога просто паверыць нельга, што гэты чалавек можа зрабіць штосьці вартае таго, каб хоць адзін дзень, хоць 10 хвілін знаходзіцца за кратамі. Ось, справа ейная будзе разглядацца 26 красавіка, і мы спадзяемся, што ўсё ж такі нейкі здаровы глуст хаця б, калі ўжо, ну, то сумленне нейкая пераможа, і Аксана будзе на волі. Дзякуй вялікі, мы абавязкова ў каментарах пад гэтым відэа дадзім адрас, як можна звярнуцца да хрысціянскай візіі, калі вы хочаце паведаміць ім пра сваіх блізкіх, якія цяпер знаходзяцца за кратамі. Дзякуй вялікі, Наталка, наша госця Тэля Геня, прадстаўніца аб'яднання хрысціянскай візіі, Наталка Васілевіч, якая дапамагае паліць зняволеным. Я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.